Вторая часть. Так вот, я хотела вам рассказать про эту молитву. Так, поехали. Молитва верных. Что я буду читать? Пане Езу, Ты збудаваў на зямлі касцёл з верных Табе людзей. Дапамажы, каб у нашыя дні абвяшчаў ён Евангелле усяму стварэнню. Цябе просім. Там говорят: «Выслухай нас, Пане». Дальше тут второе, но я, наверное, его не буду читать. Ну, буду, но не так, как тут. Потому что я его сейчас не буду читать. Пане Езу, Ты нам дазволіў жыць у нашай прыгожай бацькаўшчыне. Навучы нас любіць яе, а кіраўнікам дай ахвоту клапаціцца аб духоўным і матэрыяльным дабрабыце грамадства. Цябе просім. Пане Езу, Ты ў сакраманце хросту з'яднаў нас з сабою, а сёння прыходзіш да нас у святой камуніі. Дапамажы, каб мы заўсёды былі верныя Богу і ўзраслі ў Божай ласцы і ў радасці. Цябе просім. Пане Езу, Ты ўзрастаў у святой сям'і разам з Марыяй, святым Юзафам. Просім Цябе за нашыя сем'і, за бацькоў, братоў, сясцёр і хросных, а таксама за ўсіх настаўнікаў і выхавальцаў, каб Бог узнагарадзіў іх працу здароўем і патрэбнымі ласкамі. Цябе просім. Тут дальше еще две, но я устала уже читать. Сейчас пойдем краситься. Пошлите краситься. Потом руку мыть. Да. У нас сегодня почти уроков не было. Балерина капучино. Ми-ми-ми-ми. Балерина капучино. Все, видите меня с макияжем? Я и так уже немножко с макияжем, но пофиг. Ребенок уже взрослый, я читаю, пишу сама, могу сходить за... Блин, на камере вообще почему-то постоянно ничего не видно, да пофиг. Я сделала сейчас такое, как пикну, реально. Смотрите, себе волосами подровняла ногти. Класс. Это пофиг. Они мне все равно неровные. В общем... Балерина капучино. Ми-ми-ми-ми.